Сябры мои, 3 дні запар шли дожди. Вільгаці ў глебе зараз досыць, хапаем. Яна дала магчымасць расці нашай бульбачкі. Зараз сонечнае, амаль спякотнае надвор'е. Глеба стала пакрылась такой корачкай. Адно. І гэна вільгаць і цяпло дала магчымасці ізноў прарасці вось такой траве. І нам патрэбна другі раз зараз пабранаваць. І зноў нам будзе дапамагаць наш мотоблок. Мы на яго поставілі гумавыя колы. Паглядзім, як будзе зручней на гумавых ці на жалезных. Прайшліся. Бульба, дзякуй Богу, на месцы. Трава, ось, калі ласка, ён яе выдзернуў. Будем зараз все так далее рабіць. Это другое наше поле. Тут таксама дружна ўзышла бульбачка. Праклюнулася, як это цудоўна, яна вельмі радуе, што яна проснулася. І таксама мы бачым тут і трава трэба дахтаць, і корка, якая будзе займаць расці нашай бульбачцы. Тут у нас 4 радкі, абаронкі яны ахопліваюць толькі 3 радкі, таму один радочак я сам запрагуся і працягну ручную. Вось тут мы добра бачым, хто нам займае расці нашай бульбачцы. Вось такое дробнае семя сорнай травы высеялася і ўзыходзіць. Зараз мы іх пабрануем і знішчым. Вось так выглядае наша бульбачка, будучы ураджай. А вось так выглядае трава сорная. Павыцягвала баронкамі. І зараз пад соннікам я высохне. Мы пераможам яе, большасць, здаецца.